Крыкі Лукашэнкі не дапамаглі. Яго блакітная мара зноў адкладаецца. Гаворка ідзе пра беларускі электрамабіль, эксперыментальную мадэль якога паказалі яшчэ ў 2017 годзе, то бок амаль 8 гадоў таму. І з таго часу запуску вытворчасць пастаянна пераносіцца. Праўда, чыноўнікі ледзь не штогод абяцаюць, што вось-вось і ўсё будзе гатова. Так, у ліпені 2021 года Мінэнерга заявіла, што першую партыю беларускіх электрамабіляў выпусцяць да канца года, але ў выніку нічога не атрымалася. У чэрвені 23 года казалі, што цягам года навінку дакладна прадставяць, але зноў нічога не атрымалася. У студзені мінулага года Александр Лукашенко зноў падняў тэму тых электрамабіляў. Ён выслухаў тлумачэнні адказных асоб і даў загад, каб да 1 студзеня 2025 года наладзілі серыйную вытворчасць электрамабіляў. Цяпер 12 лютага і пакуль таксама нічога не атрымалася. Цяпер жа чыноўнікі агучваюць новыя даты і ўжо не наважваюцца быць такімі аптымістамі, як раней. Прычына крыецца ў высокай цане, бо пакуль што атрымліваецца так, што гэтую машыну прыйдзецца прадаваць за тыя грошы, якія ніхто не гатовы за яе выкласці.